Вітаю, ви у відеоетері Радіо Свобода, з вами Ян Максимюк у Празі, а на сувязі з нами Артур Клінаў, чалавек шматлікіх талентаў, пісьменнік, мастак, дызайнер, редактор часопіса, etc. etc. Прывітанне, Артур. Добрый день. Рад вас бачить. Вы можете сказать, адкуль вы з нами говорите? Вы ў Менску, у Брусселі, Мядзелі ці ў іншым месцы? Не, я зараз знаходжуся у Каптарунах, на хуторе, где я уже живу шмат гадоў. Вось, это на самой меже з Літвой, вось, 800 метров до мяжы. Але гэта вельмі романтычныя, вельмі такія містычныя мясціны, так званыя віленскія краі, Віленшчына, тут до Вільнета, в принципе, калі напрамую километров 70, кажуть, рукой подать, але, на жаль, межы. Ось, то есть мы... Так, про месца можа мы яшчэ пагаворым, бо месца вельмі істотнае у тым, у чым мы будзем гаварыць. Ну, а сёння будзем гаварыць толькі пра адну рысу таленту нашага госця, а менавіта пра літаратуру. Напрыканцы мінулага году у выдавецтве Логвінаў выйшаў ваш раман «Локісаў». Давайте спачатку патлумачым крыху загаловак раману. Ну, я чалавек ужо паважнага веку і, скажем так, успрыняў гэты загаловак не толькі як звычайнае прозвішча кшталту Лук'янаў, Малышаў ці Караеў. Але, баюся, людзі малодшых пакаленняў, якія класычную літаратуру чытаюць толькі зрэдку, або яшчэ радзей, могуць і не звязваць з гэтым прозвішчам нейкіх класычных літаратурных асацыяцый. А яны ж тут дарэчы, правда? Так, безумоўна. Бо, канешне, у назве поставив назве лежить вядомы такі міфічны беларускі персонаж, герой Локіс. Это медведь-пераварацень. Вось, з якім шмат што звязана шмат легенд і натуральна ёсць і літаратурная традыцыя, звязаная з Локісам. Самы вядомы, мабыць, твор гэта твор Праспера Марымэ «Локіс». Вось, але тут што важна, што для мяне і ўвогуле, што для беларусаў Локіс вельмі важная такая міфічны персонаж, бо фактычна ён мог бы стаць нешта накшталт графа Дракулы для румынаў. То есть это фактычна вось наша Трансильванія і наш граф Дракул, толькі гэта медведь-пераварацень, якога завуць Локіс. Ну, Локіс это ясна з балцкіх імёнаў, бо Локіс по-літоўску это медведь-пераварацень, ёсць яшчэ Мішкас, але вот это Локіс это вот медведь-пераварацень. Вось, але паколькі наш герой, кажуць, пражыў усё жыццё і яго прэдкі некалькі пакаленняў уже пражылі у Савецкім Саюзе, то ясна, што як бы рэчаіснасць змяніла это прозвішча, то есть ён стаў просто это менялось, там обставины гістарычныя, там социальные и так далее, тому ён стал Локісавым. Я лічу, что это как бы направдано, бо мы живем все ж таки у постсоветской, постколониальной рэчаіснасці, тому ён не Локіс, а Локісаў менавіта. Так, слухайце, выдавец у сваёй анатацыі да вашага раману, а можа не выдавец, а якраз аўтар, то бок вы, дае чытачу наводкі, як можна чытаць Локісава. Працытую кавалак за вашым дазволам. Гісторыя страшная, але аж да жуды смешная. Магчымы працяг запаветаў Кафкі, Баршчэўскага, Хармса, Платонава і Гогаля. Кожны чытач знойдзе ў рамане нешта блізкае для сябе, вострасюжэтны трылер, філазофскую прыпаведь, сацыяльную драму, а хтосьці проста пасмяецца з дакладнага адбітку бязлітаснай беларускай рэчаіснасці. Канец цытаты. Ну, давайте пра Хармса, Платонава і Гогаля не будзем сёння, але скажам крыху пра Кафку і Баршчэўскага. У вашым рамане, напрыклад, выступае замак, які пішацца менавіта з вялікай літары, ну а сам герой, як герой Кафкі К, у замку трапляе у абсурдную сітуацыю, пастку, якую ён не надта разумее, ну і з якой яму цяжка выблытацца. Скажыце крыху пра гэты кафкіянскі матыў у вашай аповесці. Тая беларуская рэчаіснасць, якую вы бачыце і малюеце, яна і ёсць кафкіянская? Ведаеце, Кафка і Дастаевскі для мяне два вельмі важных пісьменніка, якія вельмі сур'ёзна паўплывалі на мой светапогляд у юнацтве. Дастаевскі таму, што ніхто так не апісаў душу, скажем так, беларуса, як Дастаевскі.
бо ніхто ніяк не апісаў як бы ось гэты псіхатып падпольнага чалавека як Дастаевскі, які між іншым як бы гэты псіхатып добра ведаў, бо сам паходзіў як бы з нашых месцаў. А Кафка для мяне важны таму, што калі яго першыню прачытаў у пачатку 80-х, я адразу захапіўся тым, як ён дакладна апісвае нашу рэчаіснасць, нашу менавіта, ту, якую мы жылі яшчэ у канцы Савецкага Саюза. Ведаеце, і потым я пазней зразумеў, чым тут як бы вось гэта захапляльнасць Кафкі, а яна ў тым, што ён апісвае, яго літаратура, яго раманы апісваюць атмасферу, сацыяльную атмасферу перманентнай катастрофы. То есть некая катастрофа, якая адбываецца вельмі ў працяглым часе. Не так, щоб я вось некая катастрофа, гора там, і все, прайшоў там год, і все змянілася. Не, гэта катастрофа, якая цягнецца гадамі, дзесяцігоддзямі. А вы ж ведаеце, што Кафка якраз жыў і пісаў на пачатку 20 стагоддзя, якраз калі вось гэтая катастрофа перманентная адбывалася ў Европе, калі вось распадаліся імперыі, распадаліся вельмі балюча, драматычна, з вайной першай сусветнай, потым быў перыяд разрухі таксама, вось, і такі як бы вот нейкі перыяд пошукаў, зменаў як бы сацыяльных ладаў, які закончыўся урэшце другой сусветнай вайной. Это быў доўгі перыяд перманентнай такой катастрофы, ведаеце, вось, і Кафка вельмі добра адчуў гэта, і вось я пісаў гэту атмасферу, вот, як жывецца, як грамадства, чалавек жыве ў гэтай перманентнай катастрофе. А ў пачатку 80-х мы якраз аказаліся ў той же самай фактычнай сітуацыі. Распад Савецкай імперыі, які таксама быў марудны, ён як пачаўся яшчэ да 80-х, канец 70-х, гэта пайшло доўга, потым перабудовах далей. Але па атмасферы гэта было і па падзеях, па значнасці, па іх як бы это было вельмі блізкае, это было не тое самае, але вельмі блізкае. Вось. А потым што адбылося? Ведаеце, большасць народаў Савецкага Саюза некую катастрофу хуценька перажылі і пашлі далей будаваць новае жыццё. А мы, беларусы, засталіся ў ёй. Мы на 26 гадоў на ёй засталіся, бо, например, тыя ж палякі, літоўцы, яны неяк справіліся, там балюча, конечно, неяк драматычна, але яны сказалі, мы будзем жыць, будзем будаваць новае жыццё, а мы засталіся ў старым. І мы не можам вось гэта стары лад пахаваць, мы ў ім жывем, фактычна ён з'яўляецца трупам сацыяльным. Вось гэтым сацыяльным трупам мы жывем побач, ці ў ім, ці ён нас, ну, карацей, мы з ім суіснуем. І таму вось гэта атмасфера кафкіянская, яна засталася, это ў Беларусі. То есть, вот, я думаю, что навряд ці она ёсць, ее адчуюць у Польшы, там, нават у России, она, там таксама гэта хапалі, там троху іншае все ж таки. Вось, яна, навряд ці яна, як бы, ясна, што ні ў Літве, там нідзе гэта ўжо няма. А у нас яна ёсць. І таму Кафка для нас такі ж важны і блізкі пісьменнік, як і Дастаевскі. Бо, як бы, адзін напісаў, як бы, псіхатып беларуса, вось, падпольнага чалавека, якім фактычна кожны з нас трошку з'яўляецца, як бы мы гэтага не хацелі, гэтым не спрачаліся. А другі апісаў атмасферу, якой мы жывем уже не одно дзесяцігоддзе. Так, с Кафком мы себе прояснили ситуацию. Давайте теперь крышку про, як бы тут сказать, белорусскую инспирацию. Дзеяние вашего романа отбывается, ну, у балотно-азерным краі, и крутится оно вакол таямніцаў і жахаў, звязаных з переваратнямі і вурдалакамі. Зразумела, што на згадку прыходзіць тут Беларусь у фантастычных апавяданнях Яна Баршчэўскага. Той, ну, можна сказаць, архетыпны беларускі роман фэнтазі і архетыпны вобраз Беларусі як краіны таямніцаў, фантастыкі і усялякага крывасмоцтва. Вам хацелася напісаць яшчэ і роман фэнтазі пры нагодзе філасофскай прыпавесці і сацыяльнай драмы? Дарэчы, вы любіце літаратуру фэнтазі? Ну, ведаеце, зараз я пра фэнтазі адпавяду спачатку пра Баршчэўскага, бо Баршчэўскі вось яшчэ адзін вельмі важны аўтар, вельмі важны пісьменнік для Беларусі, таму што якраз вось Баршчэўскі, як ніхто, змог апісаць патаемныя страхі, вось патаемныя, то есть вот то, як бы, другі бок, як бы, беларускага менталітэту, характара, які, як бы, ось, мы не бачым, ось, якраз падсвядомасць беларуса, ось, што там яго, як бы, ось, які, як бы, ось, і таму
конечно, Баршэвскі як бы для мяне таксама такі вельмі важны арыентыр, і ён таксама прысутнічае, ну, кстати, не ён, а вот гэта як бы лінія, гэта вось эстэтыка, гэта вось як бы у Локісе, у гэтым рамане таксама ёсць. Як бы вось гэта містыка, вось гэта як бы спроба зазірнуць у гэта вот у падсвядомае, такое патаемнае падсвядомае беларус. Вось. А што тычыцца фэнтэзі, то, ведаеце, мне нават хутчэй цікавіць не фэнтэзі, а утопіі. Вось, сацыяльныя утопіі. І ці антыутопіі, вось, літаратурныя антыутопіі. Але і хутчэй я б спрабаваў тут якраз змодуляваць такую некую сацыяльную антыутопію у рамане, але так, каб яна была вельмі на межы з рэчаіснасцю, каб там не было там уже шмат такога некага фантастычнага, там ніякіх інапланетян, нічога такога, як бы, это все, як бы, каб гэта все выглядало вельмі рэалістычна. Как быццам бы такое могло бы здарыцца з кожным чалавекам. І вось гэта антыутопія, якая, ну, мовна кажучы, якая спрабуе змадэляваць пэўную схему. Мне вельмі падабаюцца такія сюжэты, калі ты спрабуеш збудаваць пэўную сацыяльную схему. Ну, напрыклад, а што было б, калі б у адным невялічкім пасёлку, недзе там, згубіўшымся там недзе вось у лясах і балотах Беларусі, жылі б пераваратні. І гэтыя пераваратні, якіх ніхто не ведае, яны жывуць побач з намі, ніхто не ведае, хто гэтыя людзі, людзі там гэтыя як бы пераваратні. Але час ад часу яны кагосьці з'ядаюць. І вот там раз в год взяли і з'елі, напрыклад, там сантэхніка, ці брыгадзіра ЖЭСа, ці там паштальёнку, ці яшчэ нешта. І увесь пасёлак жыве ў такім страху, бо, ну, яны як бы вось ёсць, ніхто, хто з іх, это можа быць твой сусед, это можа быць, ну, то есть хто завгодна, это можа быць каждый з нас, як кажуць. І што было б, калі вось такія пераваратні в гэтым пасёлку завяліся, і вот як бы вось грамадства на гэта рэагавала, і як бы гэты пасёлак жыў. Вось такая вот одна мадэль, напрыклад. Ці, напрыклад, іншая мадэль такой антыутопіі. Што было б, калі б, напрыклад, у гэтым пасёлку раптам нехта вырашыў зрабіць майдан. Ну, збунтавацца супраць гэтага сацыяльнага лада, гэта як бы несправядлівасці, гэтага страху, гэтага такого вот жыцця сабачага. І што было б, калі вось рэальна гэты майдан адбыўся ў пасёлку. Ну, то есть вот такія вот гісторыі мне просто яны цікавяць, інтрыгуюць. Вось тое ж самае, напрыклад, як мой роман «Шалом». Там таксама як бы такая немножко блізка да рэчаіснасці антыутопія, калі адзін мастак вырашыў надзець на галаву казерскі шалом і ў ім жыць, ніколі не здымаць. І што было б, калі нехта бы самой справе вырашыў гэты шалом адзець і ўсё жыццё як бы ў ім хадзіць, не здымаючы. Але тут якраз так атрымалася з Локісавым, як не дзіўна, што гэтая антыутопія, бо роман я пачаў пісаць у 15-м годзе, а у 20-м яна абсолютно фактично один в один спраўдзілася. То есть вот то, что мы зараз бачым адбываецца на Беларусі, фактично гэта тая антыутопія вось этого як бы маленького пасёлка беларускага, якая стала рэальнасцю. То есть гэта, конечно, метафора. Я скажу, это вельмі метафорычна, гэта такая як бы хутчэй такая прытчавая, можа быць, гісторыя. То есть але тым не менш гэта мадэль абсолютно аказалася слушна. Што калі б гэта адбылося, то оно было бы так і так. І вот тое ж самае бачым сёння ў Беларусі. Правда, конечно, у меня романе это больш падаецца именно от эстэтыцы абсурда, Кафкі, вось такой як бы такой некай атмасферы, а ясна з некім там з іроніяй, з сарказмам. А рэчаіснасць у Беларусі зараз, она, конечно, зашмат больш трагічная. То есть это як бы в прынцыпе Кафка, які стаў рэальнасцю і прыйшоў у жыццё, воплаціўся, але нашмат больш такой трагічнай, драматычнай форме. Так, я думаю, мы пагаварылі пра Кафку, пра Баршчэўскага, пра пераваратняў і пра тое, што, скажем, ваш роман мае як бы прыкметы антыутопіі, якая увасобілася якраз год таму
у беларускай рэчаіснасці, паколькі вы перайшлі гладка да цяперашняга часу, так я хацеў бы вам задаць пытанне, звязанае з ім. Беларускія аўтары, з якімі мне, ведаеце, даводзілася гаварыць раней, нагул лічаць, што пасля прэзідэнцкай кампаніі 2020 году і тэрору, як яе наступства, немагчыма ў беларускай літаратуры пісаць так, як пісалі раней. То бок, нібыта, цяперашняя беларуская літаратура павінна нейкім чынам памяняцца. Вы таксама так адчуваеце? Так, гэта абсалютна слушна. Гэта можна як параўнаць, скажем так, вот была літаратура даваеннага перыяду і пасляваеннага. То есть, скажем так, было мірнае жыццё, людзі там будавалі планы, пісьменнікі нешта пісалі, і раптам вайна. І вы разумееце, што як бы то есть то, што вы як бы пісалі у даваенным жыцці, зараз просто ніяк, як бы не актуальнае, не цікавае, ніхто не будзе чытаць, бо просто адбываецца такая великая драма, великая трагедыя, і просто немагчыма. Это як бы не писать, то есть жить, писать, рабіць выгляд, што як бы войны няма, а яна ёсць. Уже просто, это немагчыма. Таму, конечно, на жаль, гэта правда, гэта ёсць. Я нешта падобнае уже, правда, перажыў у 2014 годзе, калі пачалася вайна ў Украіне, бо я таксама там, як бы, у меня быў такі перыяд такой паузы літаратурнай, я нічога не мог пісаць, бо былі нейкія пэўныя планы, і нават нешта я там уже і пачынаў, а тут пачалося такая перабудова свету, такая его перафарматаванне, вось калі пачалася там Крым, Донбас, вайна ў Украіне, такая пагроза для Беларусі, все як бы так пачало увогуле як бы радыкальна свець змяняцца, што я разумеў, што все мои тыя планы уже просто не актуальныя, яны не цікавы, то есть эти сюжеты трэба выкінуць на сметнік, бо все, зараз трэба ж нешта пісаць іншае. Вось, зараз гэта паўтараецца, але можа як бы для беларусаў, так, конечно, то есть это уже вайна, як кажуць, прыйшла уже ў наш дом, і той свет, які быў мірнае жыццё, што год назад мы уже як бы в него не можем вернуться. Прынамсі, на пэўны перыяд. Конечно, вайна рано ці позна заканчваецца, і все роўна як бы то есть вяртанне да мірнага жыцця і да як бы мірнай літаратуры ён непазбежны, але колькі это працягнецца, ведаеце, гэта ўжо іншае пытанне. Так, на заканчэнне, я думаю, задаць вам крышку больш асабістае пытанне. Як вы трываеце гэты перыяд пандэміі і локдауну? Некаторыя кажуць, што ў Беларусі час цяпер спыніўся і праз пандэмічны локдаун, і праз палітычны. У вас ёсць рэцэпт, як жыць, не дапускаючы дэпрэсіі да сябе, і не ізалюючыся цалкам ад вонкавага свету? Якраз з пандэміяй тут для мяне прасцей, бо я жыву не ў горадзе, на хутары, як бы тут пагрозы в этом сэнсе мінімальныя, і тут заўсёды ёсць чым заняцца, бо ведаеце, тут калі маеш гаспадарку, то заўсёды трэба нешта будаваць, нешта рамантаваць, нешта рабіць, і гэта якраз ратуе ад пандэміі. А вось што тычыцца сітуацыі як бы палітычнай ў краіне, то, канешне, ведаеце, я ніколі, беларуская культура за апошніх 10 годзе не была ў такой сітуацыі. Она ніколі не была настолькі кепскай сітуацыі, якую мы маем зараз. Бо я ж, в прынцыпе, як аўтар, як мастак, як там рэдактар свой час, там, часопіса «Партызан», я ж добра заўсёды назіраў над працэсамі, які адбываюцца як бы у культуры генеральна, там не толькі ў мастацтве ці ў літаратуры. Ось, я памятаю 90-е годы, калі ўжо як бы гайкі закручвалі, рэжым як бы так рэальна сціскаў прастору свабоднай культуры, там, але яшчэ заставаліся нейкія з тых спачатку 90-х нейкія там інстытуцыі, нейкія там галерэі, нейкае жыццё заставалася, але яно паступова як бы зацісквалася ў такое все меншае і меншае гетта. І на пачатку нулявых ужо, в прынцыпе, поля для свабоднай культуры, для беларускай культуры незалежнай, яно было фактычна ўжо
вычищено, то есть инфраструктурное, скажем так, поле. То есть Минск был городом без галереи. То есть я завсёды як бы казав, что это просто феномен, это дивный феномен в Европе, бо мегаполис, 2-миллионная столица, и не мае ни одной галереи. И такое было, это был початок нулевых. То же самое было во всех сферах. То есть, как бы, зрабіць презентацию книжки, часописа просто было не было места, было немагчыма где, бо я памятаю, что там апошні неяк трымаліся бібліятэкі, мы ходили там рэпрэзентавацца в библиотеках у городских, и потом яны уже им забаранили, яны уже перестали пускать. И просто это была такая вычищенная, как бы, поле, пустота. То есть, как бы, зараз мы маем абсолютно подобную ситуацию, только горшую, нашмат горшую. Потому что тады, у конце 90-х и у 2000-х, все ж таки была один чыннік, які нам вельмі дапамагаў. Была солідарнасць беларускай культуры незалежнай і медыяў. І калі нешта адбывалася, няхай у полупадпольных умовах, там і прыйшло 5 гледачоў, про гэта пісалі газеты, і аўдыторыя памнажалася там у десяткі, у сотні разоў, можа ў тысячы. І гэта вось падзея, якая была незаўважнай, яна рабілася публічнай. Зараз мы гэтага не маем, бо беларуская культура незалежная і медыа, яны просто жывуць у розных паралельных светах, яны ніяк не сутыкаюцца. Гэта, як бы, конечно, віна не культуры, ясна, это хутчэй папрок да медыяў. Ось, бо гэта іх, як бы, мусіць быць ж таки місія падтрымліваць культуру. Ну, яны этого не бачаць, не разумеюць. Ладно, халера з ім. Такі прыклад, які адбыўся, напрыклад, восенню гэтага года, калі зачынілі галерэю У. Як бы мы на ее не ставились, это было вельмі важно, это была вельмі істотная установа, якая была локомотивом, шмат гадоў яна цягнула вельмі сур'ёзны працэс. І калі яна зачынілася, про гэта ніхто не напісаў. При тым, што яна зачынілася не просто так, сама по сабе, яе рэпрэсавалі, то есть яе зачынілі ўлады, гэта была адна з, як бы, ахвяр уладаў, але вельмі істотная пляцоўка, і толькі 2 матэрыяла там было, здаецца, на Куку і на 3-4 МАК. Все, то есть, как бы, все іншие просто проигнорировали. То есть это вот и вельмі характерный показник того, наколькі, як бы, вот этой солидарности беларускай незалежнай культуры и медыяў, як бы, просто не існуе. И тому у гэтай ситуации, калі зараз мы зноў будем жить у тым же культуры, існаваць тым же по полю, что и на початку нулевых, калі зачышчаны все пляцоўкі, их просто няма. То есть то, что яшчэ засталося, это будет зачынена в ближайшей там перспективе, хутчэй за все. Бо влада попросту хоча знішчыць любую паралельную, як бы, свет. Паралельнай Беларусі не павінна быць. Яна просто зараз вельмі гэтага баіцца. Таму галерэі, там, нейкія там, то есть все тыя месцы, дзе могла, як бы, існаваць эта свабодная культура, іх просто уже няма, і калі нешта яшчэ асталося, і гэтага не будзе. Вось. І тут вельмі важна, каб эта солідарнасць была, вось, медыяў і культуры. Бо зараз мы будзем вяртацца да сітуацыі, ну, фактычна полупадпольнага існавання. То есть некие кватэрнікі, некие выставы, некие прэзентацыі там на прыватных кватэрах. І тут вельмі важна, каб гэта гледачамі і саўдзельнікамі было там не 10 чалавек, якія прыйдуць, а праз інфармацыйную падтрымку яна, як бы, аўдыторыя расла у сотні, там, тысячы разоў. Вось што важна. Вось. І, але цалкам, конечно, ситуацыя абсолютно, ну, такая, то есть просто реально вот у такой ситуации без культуры еще ніколі не існавала. Вот так вот такой вот ситуации. То есть мы просто реально еще нават не маем досвіда. Я нават не могу сказать, то есть як это будет функционовать, бо нам зараз про гэта трэба думать, як вот гэта нам выбудаваць новую модель, то есть як это будет далей адбывацца, бо фактично зараз, як бы, ідзе такая зачистка поўнае поля, і то есть, по идее, як бы, нас просто не павінна быць ніякай актыўнасці. Як у этой ситуации? Ну, не ведаю. Давайте думать все разом. Ось. Тут один есть, конечно, оптимистичный момент, коли порівнювати з тими ж нулевыми, бо тоді, початку нулевых, было такое адчуванне, что это все вельмі надолго. А зараз якраз такого адчування уже нема. То есть это будет, конечно, тяжко, але есть уже некая перспектива, есть, скажем так, светло в конце туннеля все ж таки бачно. То есть она уже так недзе там міргае. Так что, як бы, вот, это адзінае, што, як бы, вот, дае аптымізму, што все ж таки тут, як бы, гэта, як бы, хутка, як бы, зменіцца. Давайте на гэтай аптымістычнай ноце і закончым.
Я дякую всім за терпливість і за увагу. Нагадаю, у відеоетері Радіо Свобода на каналі Свобода Преміум з вами були Ян Максимюк з Праги і Артур Клінаў з одного месца фантастичної Білорусі. Заставайтеся здоровими і со свободою. Дякую за розмову, Артур. Дякую за розмову, за запрошення, за увагу і дякую глядачам, слухачам. Дякую велике. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.